Вінсент Донін Марцинкевич. Пінская шляхта. Фарс-вадавіль у адной дзеі. Асобы. Кручкоў. Станавы прыстаў. Пісулькін. Яго пісарчук. Ціхон Пратасавіцкі. Куліна яго жонка. Марыся. Іх дачка. Іван Цюхайліпскі. Грышка. Яго сын. Цімох Альпенскі. Базыль Статкевіч. Харитон Куторга. Пінская ваколічная шляхта. 10 іншых асоб. Дзесяцкі. Рэч адбываецца ў ваколіцы О, паміж балотаў, у глушы пінскага павета. Сцэна паказвае шляхецкую ваколіцу. Гаспадарскія будынкі раздзелены садамі. Збоку сцэны хата заможнага гаспадара. Пры ёй лаўка. З'ява першая. Марыся, седзячы на лаўцы, прадзе і прыпявае. Цяжка жыць і мне, дзяўчаці, з міленькім у разлуцы. Лае бацька, лае маці, што сэрцайка ў скуцы. Годзе сядзець над прасніцай, я хачу быць маладзіцай. Маці кажа, век малоды. Ой, ты яшчэ мала, а сама ўжо ў гэты годы бацьку пакахала. Годзе сядзець над прасніцай, я хачу быць маладзіцай. Ой так, няхай ганіць бацька, няхай лае маці, а я люблю Грышку і любіць яго век буду. Ой, бедныя ж нашы галованькі, што гэта за дур напаў на бацькоў? П'яныя завяліся ды пабіліся з сабою за шляхецтва. А мы з Грышкам простое гаруем і ныем. Яго бацька падаў на майго ў суд скаргу і сягоння прыедзе ў ваколіцу найяснейшая карона на прасоку. У ім цэлае наша спасенне. Як прыедзе, дык мы з Грышкам паклонімся яму, ў поезды будзем прасіць ды маліць, каб ён пагодзіў нашых бацькоў, ды каб яны дазволілі нам пажаніцца. А ён такі сярдзіты. Не дапускай ты, Господ, як наставіць адзін вус угору, а другі ўніз, ды крыкне па наяснейшаму указу, то бацькі спалохаюцца ды зладзяць нам вяселле. Ды што гэта зрабілася Грышку? Грышка паціху паказваецца з-за дзерава, крадучыся да Марысі. Баюся, каб не паўставалі бацькі, нельга было б пабачыцца з ім. Устае і, пахаджаючы па сцэне, гаворыць. Ой, Грышка, Грышка, ты штось цяпер зрабіўся вельмі лянівы. Табе, пэвна, сэрца цяпер так ужо не ные па мне. Як прыйдзе, дык пакажуся перад ім сярдзітаю, і хоць будзе прасіць і маліць, каб пацалавала, дык не пацалую. Даль Бог, што не пацалую. З'ява другая. Грышка і Марыся. Грышка. Дык я ж і прасіць не буду, сам цябе пацалую. Цалуе яе. Марыся. Ах, Грышка нядобры, як ты спалохаў мяне. Гневаюся не жартам. Грышка. Гневаешся? Няпраўда. А чаму ж ты на мяне так міленька пазіраеш? Марыся. Так, са злосці. Нягодны, дзе ты забаўляўся? Гэта ж зараз прыйдуць бацькі, а мы так многа маем з табою перагаварыць. Грышка. Выбачай, мілая Марыся, чуд золак, я з'ездзіў ужо да места, кінуўся ў ногі асэсару і прасіў, каб ён узяў нас пад сваю апеку. Марыся. Што яго прасіць з голымі рукамі? Трэба было завесці які гасцінчык. Грышка. Дык я ж завёз яму 2 зайцоў, 3 пары цецерукоў ды кадобчык мёду. Ён усё прыняў ласкава і сказаў, што сёння ж прыедзе на разборку справы майго бацькі з тваім. Ой, наварілі бацькі сабе кашы,
будзе што есці. Ён вельмі сярдзіты, бо адзін вуз калом у гору стаў. Будзе вазня. Марыся: дай Бог, каб гэта каша нам зубоў не папрышчыла. Грышка: ён дакляраваў зрабіць нам вяселле. На Богу ды на ім уся наша надзея. Дуэт: паклаўшы надзеі на Бога, чаго ж гараваць? Прысяглі любіць да гроба, дык будзем жа ждаць. Хоча няшчасная доля навек разлучыці, а Бог скажа: моя воля, ім з сабою жыці. Не памогуць злыя языкі, ні бацькоў старожа. Ён жа такі пан вялікі, што хоча, то зможа. З'ява трэцяя. Тыя самыя Ціхон Пратасавіцкі і яго жонка Куліна. Ціхон: хрен табе ў вочы! Жонка, а жонка! Хадзі ды паўзірайся, як дачка твая з Грышкам Цюхайчыкам галубіцца. Куліна за сцэнай: хто? Дачка? Бойся Бога, ды яна ж яшчэ малая. Уваходзіць. Ціхон: які чорт малая, хрен табе ў вочы, хадзі, палюбуйся. Марыся: якая ж я малая, калі мне на Спаса скончыцца 17 год. Куліна: маўчы ты, хітрая лісіца, бачыш ты, як яна скора палічыла гады. Ціхон: ах ты, чортаў сыну, хрен табе ў вочы! Не годзе таго, што бацька да жывога мяне пакрыўдзіў, назваўшы нешляхціцам, дык яшчэ, сынок, дачку нам баламуціць. Грышка: дык я ж яе люблю і хачу з ёю жаніцца. Ціхон: ось я цябе так пажаню, як твайго бацьку. Жонка, а жонка, дай мятлу, хрен табе ў вочы. Грышка: што хочаце, тое рабіце, а ўсё-такі Марыся будзе мая. Да Марысі: бывай здарова. Выходзячы, спатыкаецца з куторга і збівае таго з ног. Марыся ўцякае ў хату. З'ява чацвёртая. Тыя ж і куторга. Куторга: ах ты, паганец! Устаючы: татарын ты нехрышчоны, вот збіў мяне, як шведаў, Хаткевіч пад Кіргольмам. Пачакай жа, я ж табе не дарую гэтай штукі. Не цяпер, то ў чацвер. Вітаецца: дзень добры, пане Пратасавіцкі. Здарова, пані Пратасавіцкая. Цалуе яе ў руку. Відно, відно, дзякуй Богу. Здаровыя крыжкі баровы. А як вам з вялікаю навінаю? Не ведаеце? Толькі што пан асэсар прыехаў. А такі сярдзіты, не дапускай, Господ. Як ліхі татарын. Як толькі ўехаў у ваколіцы ды стаў каля бэркі, дык зараз і закрычаў: дзясяцкіх, соцкіх! Сабраць усю шляхту да Ціхона Пратасавіцкага, ды каб Іван Цюхай-Ліпскі прыйшоў сынам туды ж. Ціхон: хрен яму ў вочы, будзе бяда, будзе. Гэты сабака Ліпскі падаў на мяне ў суд, што я яго адлупцаваў, дык вот і асэсара прыслалі. Ну, абдзяры як ліпку. Куторга: вот дзіво, на то і яны асэсар. Заўваж толькі, у яго і рукі даўжэй, як у другіх людзей. Ты ведаеш яго прыпавесць? Чырвонае-белае ўсё перадзелае. Где унадзіцца юрыста, хату вымяце, да чыста. Такіх дзіваў нагаворыць.
так много крючков натворить, что, почесавши затылок, не рассупонишь помылок. Не даси, тебе замучить. Добра стара казка вучить. Дзяре коза в лесе лозу, вовк дзяре у лесе козу, а вовка мужик Иван, а Ивана ясный пан. Пана вже дзяре юриста, а юристу дьяблов 300. Тихон, хрен табе в очі, добра табе простарэкаваць, калі няма на шыі бяды. Ось скажи лепш, што рабіць? Паня Куторга, ты ж такі пісьменны чалавек, можаш падаць разумную раду. Куторга, а прымеце ж чэсна маіх сватоў да вашай Марысі? Куліна, бойся Бога, паня Куторга, яна ж яшчэ маладзенькая, гэта ж дзіця горкае. Тихон, які чорт дзіця, калі з хлопцамі цалуецца? Куторга, дык чаго ж чакаць? Гэта, кажуць, кепскі тавар. Мый ды чашы, потым спяшы. Заплаці каму, каб вывез з даму. Тихон, добра, паня Куторга. Бяры сабе дачку і пасаг дам, толькі зрабі ласку. Выцягні з бяды. Куторга, як чорта з балота. Куліна, парадзь, паня Куторга, ты ж такі чалавек бывалы, па судах цягаўся. Куторга, ну, я гатов вам сослужыць дружбу, толькі як ваша дачка захімерычыцца ды адсураецца ад мяне, то што тагды? Вы ж ведаеце прыпавесць, даганяючы не нацалавацца. Тихон, ратуй, ратуй, паня Куторга. Марысю ты ладам угамоніш, чалавек ты разумны. Як падпусціш лёстачак, як падплывеш селезнем, дык яна і расплывецца. Куторга, то ведаеце што, паня Пратасавіцкі, як прыйдзе к вам асэсар, то стаўляйце мяне ў сведкі. Хоць я і не бачыў, але буду сведчыць, што ён цябе біў, а ты толькі бараніўся. Не жаль для Марысі скрывіць душою. Толькі ж, пані Пратасавіцкая, прышліце сюды Марысю, каб я мог з ёю пагаварыць ды ўгаманіць дурную. Бач, каб не цуралася разумнага чалавека. Куліна, памагайце толькі майму Тихону, а ўжо Марыся будзе ваша. Я і сама ладам напілую вушы. Пойдзем, Тихон, прыгатуемся, каб па-гаспадарску прыняць найяснейшую карону. А ты, паня Куторга, пачакай, зараз прышлю Марысю. Выходзіць з Тихоном. З'ява 5. Куторга 1. Куторга. Ну, хвала Богу, бацькоў удалося атуманіць. Цяпер трэба пайсці ў галаву па розум, каб дзеўку амарочыць. Прынадны бачку сочак. Цалуе пальцы, як бы смакуючы. Тварык, як сонейка ясная. Шчочкі, як малінкі красныя. Губкі, мов тыя каралі. А як засмяецца срэбным галасочкам, ды вышчарыць зубкі, то, здаецца, бачыш 2 перловыя шнурочкі. Ды пасаг мае гаспадарскі, адна ў бацькоў, а стары грошы асьмінаю мерыць. У гумне поўна, ў хаце дастатак, і абора багата. Добра гутарка кажа, калі абора цячэ, гаспадыня бліны пячэ, а калі гумно цячэ, гаспадар з хаты ўцячэ. Дык няхай жа дзень у дзень блінамі гасцей прымае. Праўда, век не схожы. Я ўжо 6-й дзесятак дажываю, а яна 17-й гадок.
Будзе клопату немало, ой-ой-ой. Не раз пачашу патыліцу. Моладзь, як пчолы ў вуллі, будуць аблягаць маю хату. Прыяцеляў копамі лічыць буду. Дык што ж рабіць? Не я першы, не я апошні. Дурных дзядоў нямала на Божым свеце. Каб сарваць такую прыгожую багатую кветачку, не шкода і ў балоце пакачацца. Хто на старасць парыскуе, той хоць часам бяду чуе. А пры маладзенькай жонцы, пры руплівай гаспадынцы, быць філосафам, то значыць, не бач, што не трэба бачыць. Выцягвае над галавою пальцы, паказваючы рогі. Вырастуць над галавой грушы, думай, што даўгія вушы. Гуляе жонка па ночы. Ты, мэрам, спіш, зажмур і вочы. Тады табе жыццё небам, усялякім тваім патрэбам жонка рада дагадзіць, стане крэпка ця любіць. Скажа: муж мой, хоць старенькі, да разумны і міленькі. Так, так, у цяперашнім разумным веку хочаш спакойна жыць? Будь філосафам. Бачыш, не бачыш, чуеш, не чуеш, ба-ба-бы. Ды вось і Марыся ідзе сюды. Якая красачка. Гледзячы на яе, аж слінка па губах цячэ. А ну, куторга, падпусці ёй лёстачкі.